Калісьці ў старой Варшаве назвы вуліц былі, але вось нумерацыя дамоў у звыклым нам сёння сэнсе з'явілася досыць позна, толькі напрыканцы 18 стагоддзя. Да гэтага ў якасці абазначэння выкарыстоўваліся назвы і імёны дамоў і палацаў, гербы іх уладальнікаў на фасадах, а менш вядомыя камяніцы пазначаліся нейкімі цікавымі элементамі, дзякуючы чаму абазначаўся іх адрас. Аднак ёсць у самым сэрцы старога горада, пры вуліцы Піўнай, дом з вельмі прыгожымі галубамі на франтоне, якія паўсталі ажно ў сярэдзіне 20 веку. Справа ў тым, што тут калісьці жыла спадарыня Казіміра, якая вельмі любіла падкормліваць галубоў яшчэ ў даваенныя часы. І нават падчас нямецкай акупацыі адмаўлялася пакінуць свой дом, часам прадаючы цэнныя рэчы, каб купіць для іх корм. Пакінула свой дом толькі падчас зацятых баёў варшаўскага паўстання. Але ў студзені 1945 года першай вярнулася жыць у старым горадзе сярод руін, стаўшы сімвалам адраджэння жыцця ў старой Варшаве і мясцовай знакамітасцю. Памерла, уласна, падчас рэканструкцыі старога горада, так і не пабачыўшы аднаўлення яго. Але ў памяць па ёй падчас рэканструкцыі старога горада над уваходам у яе дом пасадзілі вось такіх галубоў. А калі хочаце даведвацца больш цікавых фактаў пра Варшаву, Польшчу і падарожжы, падпісвайцеся на мой блог і стаўце падабайкі.